Вітанне, сябры! Мяне завуць Дар'я, і вы глядзіце разумную раніцу. Пачну з галоўнага. Віншую ўсіх маленькіх і юных гледачоў са святам. 1 чэрвеня азначаюць Міжнародны дзень абароны дзяцей. Ад каго ці ад чаго неабходна абараняць хлопчыкаў і дзяўчынак планеты? Адказы пашукам у гісторыі свята. Вытокі сягаюць яшчэ ў 1925 год, калі кітайскі консул у Сан-Францыска арганізаваў свята лодак-цмокаў для дзяцей, якія апынуліся ў складанай жыццёвай сітуацыі. Гэта стала добрай спробай усталявання спецыяльнага дзіцячага свята. Падчас і пасля вялікай трагедыі Другой сусветнай вайны многія дзеці планеты засталіся без дзяцінства у цяжкіх умовах. Такое становішча было недапушчальным. Так, у 1949 годзе было прынята рашэнне аб ухваленні Міжнароднага дня абароны дзяцей. Упершыню яго адсвяткавалі яшчэ ў 1950 годзе. Ёсць у дзяцей планеты і свой сцяг. На зялёным фоне выява знака зямлі, вакол якога размешчаны стылізаваныя фігуркі розных колераў. Гэта сімвал еднасці дзяцей усіх кантынентаў. У 1959 годзе Арганізацыя Аб'яднаных Нацый прыняла дэкларацыю правоў дзіцяці, а у 1989 годзе канвенцыю, якую абавязаліся выконваць амаль усе краіны свету. Беларусь далучылася да канвенцыі ў 1990 годзе, а ў 1993 годзе у нашай краіне быў прыняты нацыянальны закон о правах дзіцяці, а Канстытуцыя Беларусі гарантуе асаблівы клопат дзяржавы пра самых юных грамадзян. Дык якія асноўныя правы дзяцей абараняюцца і гарантуюцца ў нашай дзяржаве? Права на жыццё і здаровае развіццё, на імя і грамадзянства, на сям'ю, жытло, адукацыю, на роўныя правы, незалежна ад веравызнання і нацыянальнасці, на якаснае харчаванне, на асабістае меркаванне, на адпачынак і вольны час і іншае. Дарагія сябры, ад усяго сэрца жадаю вам шчаслівага дзяцінства. Добрага дня!